айцец Авген, почесний айцец В'ячеслав. Шановна громада, почнемо. Додам, так, сябра екстремістського формування, яке признано КДБ недавно. Так що, коли со здимками, будьте осторожні, можна трапити. З'їм здимки, не одіться, коли боїтеся. Это и маю на увазі. Но тим не менш. Ми знаходимося з вами у прощі пакутників. Адкуль взялася яна? У гэтым месцы, асабліва хто чытаў Фенімора Купера, 5 їхніх кніжак, вельмі яскрава прапісана, як Делаверы змагаліся з гуронамі. Таму што кніжка напісана брытанцам, Делаверы пазітыўныя, гуроны нікчэмныя і страляць не ўмелі. І тым не менш, гэта месца рассялення гэтага племені. Усё разам гэта іракезы, найвялікшае, магутнейшае племя, якое падпарадкоўвала крок за крокам усе ніжэй больш дробныя. І яны ўжо мелі нейкія рысы нават дзяржаўнасці, ўжо якая была пісьменнасць на ўзроўні іерогліфаў. І з другога боку еўрапейскія хрысціянскія місіянеры, прыходзячы ў Паўночную Амерыку, прапаведавалі хрысціянскае вучэнне. І даволі паспяхова яны вярталі з паганства ў хрысціянства мясцовых гуронаў.